Ой, вось уліп да куліп. І навошта я падахвоціўся рыхтаваць гэтае паведамленне? Ніхто ж за язык не цягнуў, сам крыло падняў. Маўляў, хто, як не я, Бусел, выдатна ведае птушыныя падарожжы. Я ж ніколі не быў у цёплых краінах, бо малых не бяруць у вырай. Яны яшчэ слабыя, не асіліць такі шлях. Ой, толькі залатая рыбка можа мне дапамагчы, зробіць мяне дасведчаным. Ой, на адну яе надзея. Добрый вечер, Буслик. О, а куды гэта ты збіраешся? Прывітанне, Яночка, на рыбалку. На рыбалку? Ты што? Ужо цёмны і дождж ідзе. Нічога страшнага, у мяне ліхтарык ёсць і плашч з капюшонам. Можа, корму больш узяць? Я цябе не адпушчу на рыбалку. Зараз ноч надыдзе. Прабач, Яночка, але мне вельмі патрэбна. Што за спешнасць, Буслик? Ды і ўвогуле холодна рыбачыць ужо. Не, трэба зараз жа, бо я буду не вельмі прыемна сябе адчуваць на занятках. Чаму? Нічога не разумею. Калі не злаўлю чароўную залатую рыбку, мне лепш на занятках не паказвацца, засмяюць сябры. Залатую рыбку? Ты ў сваім розуме? У гарадской сажалцы хочаш злавіць чароўную залатую рыбку? Ага, без яе дапамогі мне ніяк не абысціся. Ой, наіўны ты, Буслик. Вымушана цябе расчараваць, у гарадскіх сажалках чароўныя рыбкі не водзяцца. Ой, відаць, ты няўважліва чытаў казку пра рыбака і рыбку. Стары злавіў залатую рыбку ў сінім моры. Ну, да мора я ніяк не траплю. Паспрабую шчасце ў сажалцы. А навошта табе спатрэбілася залатая рыбка? Каб зрабіла мяне дасведчаным у птушыных падарожжах. Я ж ніколі не быў у выраі, але выклікаўся падрыхтаваць апавяданне на тэму «Птушка смелая вандроўніца». І-за гэтай дробязі ты збіраешся шукаць і турбаваць залатую рыбку? Гэта не дробязь. Калі я нічога не змагу расказаць, сябры і настаўніца будуць лічыць мяне пустазвонам. Ой, слухай, Буслик, падрыхтаваць расказ можна і без чарадзейства рыбкі. Шмат інфармацыі ў кніжках, у тым ліку і пра падарожжы пералётных птушак. Ой, на гэта спатрэбіцца шмат часу. Я вельмі павольна чытаю. А рыбка зрабіла б мяне разумным у адно імгненне, Яночка. Ой, рыбка. Давай я дапамагу табе з паведамленнем. Неабходныя звесткі можна знайсці не толькі ў кніжках, але ў інтэрнэце, а таксама ў размовах з іншымі птушкамі. На жаль, пералётныя птушкі ўжо адляцелі, і ўся надзея на залатую рыбку. Ой, і хто тут лянуецца, чакаючы цудаў ад залатой рыбкі? Прывітанне, мае даражэнькія. Добрый вечар, казка. Ты вельмі своечасова да нас завітала. А то Буслик набраў сабе ў галаву, што толькі чароўная рыбка можа яму дапамагчы. Мяне і слухаць не жадае. Збіраецца на рыбалку ў такі позні час. Іншага выйсця няма. Ой, чулі мы вашу размову. Я якраз вярнулася з казкі пра рыбака і рыбку. Дык бедную рыбку аж ікаўка ўзяла. Так часта вы яе ўзгадвалі. І што яна, мілая косачка, дапаможа мне стаць разумным і дасведчаным? Залатая рыбка перадала табе вось якое пасланне. Якое, косачка? Ой, як цікава, цуды і толькі. Увага! Читаю пасланне Буслику ад залатой рыбкі. На мяне не спадзявайся, чытай кніжкі і займайся. І з вучобы будзе плён, стане ведам мільён. Гэта што азначае? Рыбка адмовілася
збираєшся мені допомогти? Рибка порадила тобі самий надійний спосіб отримання ведів – вчитися самому. О, самому? Так, треба читать і вчитися, бо тільки такі веди застануться в голові надовго, а не зникнуть нечакано, бо з'явилися чаровним чином. Так, Буслик, самые надійні веди на усе життя можна здобути у самостійній учобі. Почни з сказки про бридкое качаня, а потім я раю тобі почитати книжку під назвою «Дивне подорожжя Нільса з дикими гусями». З гусями подорожничав хлопчик Нільс? Так, хуліганістий хлопчик, якого гном перетворив у карантишку. І у таким вигляді Нільс подорожничав з дикими гусями і на полноч, і на полдень. Я читала. Могу тобі, Буслик, увечері почитати. О, було б чудовно. З задовольненням послухаю історію дивного подорожжя. З книжек я доведалася, що некоторые птушки здійсняють перельоти уночі. Чому? Їм не страшно у темри? Ні, так яны позбягають зустрічі з драпежними птушками і з паляўнічими. А у день птушки спиняються у тихих місцинах, каб підсілкуватися і відпочити. Яны виставляють вартаўнікоў, пакуль астатнія харчуються. Самыми першими у теплые краины отлетают стрижи, солов'ї, ластовки і зязюлі. О, я бачив, у початку жнівня гэтыя птушечки развітваюцца з роднымі мясцінамі. А буслы ведаеш калі? А буслы напрыканцы жнівня. Яны ляцяць у Афрыку, дзе праводзяць зіму. Правильно! Нешта ведаеш, Буслик. Зусім мала. На паведамленні не хопіць. Тады слухай. Водоплавные птушки отлетают напрыканцы кастрычніка, а некоторые застаются до заморозков. А пасля іх ужо пакідаюць свае родныя мясціны жоравы. Яны ляцяць клінам і курлыкаюць на развітанне. Засталося, Буслик, прочитать сказку про брыдкае качаня, пагутарыць птушкамі, якія прыляцелі да нас зімаваць з поўначы. І можаш выступаць з апавяданнем «Птушка – смелая вандроўніца». О, так! І без дапамогі залатой рыбкі я сам падрыхтуюся. А калі пытанняў больш няма, прапаную адпачыць і паглядзець мультфільм. Што ж, сябры, прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачках сустракаем прыгожыя сны. Добраноч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цікавых вам падарожжаў у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.